Не гэтак даўно я даведалася пра адзін цікавы факт. Калі вы гадуеце жарабя, то вам час ад часу, пажадана некалькі разоў на дзень, трэба браць яго ў рукі, падымаць і трохі трымаць яго над зямлёй. І робіцца гэта дзеля таго, каб калі конь ужо вырас, у яго ўсё яшчэ было адчуванне, што вы можаце яго падняць. У такім выпадку жывёла будзе больш паслухмяны. Хаця здавалася б, дарослая каніна важыць паўтонны, і аднім ударам капыта можа вас забіць. Тым не меней, гэтая практыка ўсё адно працуе. І як бы дзіўна гэта не гучала, я ў гэтым заважаю пэўную паралель з людзьмі. Бо нават калі мы становімся дарослымі, намі ўсё яшчэ могуць кіраваць нейкія нашы дзіцячыя страхі. І часам гэтыя сітуацыі могуць дахадзіць проста да абсурду. Здавалася б, я ўжо дарослы чалавек, магу аргументаваць сваю пазіцыю, магу спрачацца, магу нават сыходзіць з таксічнага асяроддзя без аніякага пачуцця віны. Але ўсё роўна рана ці позна адбываюцца сітуацыі, калі я адчуваю сябе маленькай безабароннай дзяўчынкай. Чым я ў такім выпадку лепей за няшчасную каняшку, якая важыць паўтонны?